Тым часам у нас уже на сувязі з'явіўся вядомы палітолог Валерый Карбалевич. Добрый дзень. Добрый день. Спадар Валерый, як ацэньваеце сённяшні дзень і сённяшнія пратэсныя акцыі ў Менску, і ці вашыя чаканні, вашыя назіранні апраўдаліся так, як бы мог выглядаць гэты дзень, у тым сэнсе, як адбываліся затрыманні, ці вы лічылі, што ўсё ж такі сёння улады пайдуць на саступкі і дазволяць людзям сабрацца? Спакусліва было б сказаць, што я так і думаў. Так часта і гавораць эксперты, калі ў іх пытаюць. Але я не буду так казаць. Мы бачым сёння працяг таго, што было 25-го ў чацвер, калі пратэст выліваецца ў некія лакальныя асобныя акцыі, у выглядзе нейкіх флэш-мобаў, у выглядзе нейкіх партызанскіх вылазак. І хутчэй бы я звярнуў увагу, што маштаб рэпрэсій, маштаб затрыманняў значна большы, чым маштаб акцый. І колькасць прадстаўнікоў Міністэрства ўнутраных спраў на вуліцы мусіць нават больш, чым людзей, якія спрабуюць пратэставаць. Гэта так, гэта відавочна, і таму мусіць пратэст выліваецца ў такія лакальныя партызанскія флэш-мобы. Ці гэта эфектыўна, на ваш погляд, ці ўсё ж такі гэта ніякім чынам не ўплывае на настрой уладаў, а з іншага боку, магчыма, дзесьці падточвае разуменне Лукашэнкі, лукашэнкаўцаў, што людзі не спыніліся і працягваюць партызанскую барацьбу, як вы ўжо заўважылі? Ўсё ж вялікі ціск на рэжым аказвалі масавыя акцыі пратэсту. Яны сведчылі пра тое, што велізарныя групы насельніцтва незадаволеныя. І гэта ціснула і на прадстаўнікоў сілавых структур, і на дзяржаўны апарат, і падштурхоўвала нейкіх замежных суб'ектаў неяк ціснуць на рэжым Лукашэнкі. А тое, што адбываецца цяпер, гэта ўсё ж такі невялікія лакальныя акцыі, і гэта дае падставу дзяржаўнай прапагандзе казаць, што гаворка ідзе пра некая актыўная меншасць, якая незадаволеная, а большасць народа падтрымлівае рэжым. Это непрыемна для ўладаў, але не з'яўляецца пагрозай для рэжыму. Тым не менш, сёння на пачатку нашай працы, на пачатку стрыма, каля гадзіны 14, мы размаўлялі таксама з палітолагам Андрэем Егоравым. Па ягоным меркаванні, ўсё ж такі больш за палову беларусаў зараз незадаволеныя тым, што адбываецца ў краіне, і жадаюць гэтых пераменаў, прынамсі вольных выбараў. На вашу думку, ці вы згодныя з такім падлікам, умоўным, канешне ж? Так, я згоден, большасць насельніцтва незадаволеная, большасць насельніцтва хацела б памяняць сітуацыю, хацела б тых самых пераменаў, пад лозунгам якіх ішоў увесь пратэст летам і восенню мінулага года. Але механізмаў, з дапамогай якіх грамадства магло б уплываць на ўладу, у Беларусі няма, яны адсутнічаюць. Увогуле адсутнічае зваротная сувязь паміж уладай і грамадствам. І, дарэчы кажучы, гэта тлумачыць тое, што улады вельмі моцна перастрахоўваюцца, што сілавікоў на вуліцах больш, чым пратэстуючых. Чаму так? Няма зваротнай сувязі паміж уладамі і грамадствам. Няма нейкіх сігналаў, улада дрэнна разумее, што адбываецца ў грамадстве, якія там настроі. А калі ўлада не разумее, то існуе страх, існуе перабольшванне небяспекі, і таму на вуліцу выводзяць там велізарную колькасць сілавікоў, і нават, як была інфармацыя, спрабавалі і войска, і армію падключыць да таго, каб неяк ахоўваць нейкія аб'екты, якія ніхто не збіраецца штурмаваць.
Спір Валер, ось наші глядачі пишуть у чаті, за яким ми сочимо, у чаті нашого живого стріму, про те, що на війні потрібна стратегія, людям потрібен план. І ось гэтага плану з боку лідерів демократичної опозиції відавочнага яны не бачать. Чому так відбувається? Слабыя лідары не могуць прапанаваць штосьці зразумелае народу, ці наша сітуацыя настолькі унікальна, што немагчыма прыдумаць нейкі план. Ведаеце, ні адна рэвалюцыя ў свеце не толькі не адбывалася па плану, а яна ўвогуле не была нікім прадказана. Вось той выбух пратэсту летамі, восенню 20-го года, хіба ён адбываўся па нейкаму плану? Ды не, зусім не. Это быў стыхійны выбух народнага пратэсту, які ніхто не прадказваў, не прадбачыў і ніхто не планаваў. Вось. Таму, зразумела, можна прыдумаць нейкія планы, іншая справа іх рэалізацыя. Ну вось штаб Святланы Ціхановскай казаў пра нейкі план, казалі пра перамовы у траўні, якія павінны пачацца. Ну, план добры, як яго рэалізаваць, вось у чым праблема. Я б, калі б у мяне спыталі пра нейкую стратэгію, казаў бы, што трэба чакаць пачатку электаральных кампаній. Наперадзе Беларусь чакае некалькі электаральных кампаній. Гэта мясцовыя выбары, гэта рэферэндум аб Канстытуцыі, якія павінны адбыцца на мяжы 21-22 года. А потым Лукашенко казаў, што будуць пасля Канстытуцыі прэзідэнцкія і парламенцкія выбары. Мы памятаем, чым закончылася электаральная кампанія прэзідэнцкіх выбараў Беларусі 20-го года. Вось. І таму сёння для ўладаў электаральная кампанія – гэта спробу хадзіць па мінным полі. Таму я вось арыентаваўся на гэтыя электаральныя кампаніі і менавіта на тыя магчымасці, якія яны адчыняюць перад грамадствам, каб паказаць сваю волю, сваё жаданне, свой настрой, данесці іх да ўлады. І раней назіралі, што гэтыя ўсе электаральныя кампаніі праходзілі вельмі ціха, досыць пасіўна, апрача прэзідэнцкіх выбараў не назіралася моцных пратэсных акцыяў. Разам з тым, спадар Валер, увесь час Лукашенко кажа пра гэтую канстытуцыйную рэформу, пра магчымую перадачу ўлады. Вось на днях ён наогул сказаў, што магчымымі будучымі прэзідэнтамі могуць стаць альбо Владзімір Каранік, ягоны памочнік па Градзенскай вобласці, альбо былы міністр унутраных спраў Юрый Караев. Дык вось у меня пытанне. Вы столькі гадоў сочыце за Лукашенко, написали цудоўную книгу перад выбарамі 2010 года «Александр Лукашенко. Палітычны партрэт». Вы, як знаўца гэтага чалавека, можете нам сказаць, ці збіраецца ён сыходзіць у наступным годзе, ці ўсё ж таки будзе трымацца да апошняга? Моя версія такая. З пасады прэзідэнта ён збіраецца сыходзіць. І сапраўды, хутчэй за ўсё, у Беларусі будзе новы прэзідэнт, але ён не збіраецца сыходзіць ад улады. І ён прагаварыў так вельмі асцярожна, з намёкамі пра тое, якую, так сказаць, пасаду ён збіраецца займаць. Будзе наданы канстытуцыйны статус беларускаму народнаму сходу, і я так мяркую, што Лукашенко хоча узначаліць гэтую структуру і перацягнуць на яе значную частку тых паўнамоцтваў, якія раней належалі прэзідэнту. Нешта падобнае, што адбылося ў Казахстане, калі Назарбаев памяняў сваю пасаду, але не зышоў ад улады. Вот такая версія, на мой погляд, найбольш верагодная. А то, значыць, Лукашенко усе тыя ж рычагі ўплыву будзе мець і далей. А што тады ж далей увогуле з палітычнымі працэсамі і з палітвязнямі? Ці будзе паслабленне вось з новымі выбарамі і з стаўленнікам Александра Лукашэнкі? Ці будзе памягчэнне гэтых палітычных рэпрэсіяў? І калі так, то як хутка яны будуць адбывацца? Вось на ўсе гэтыя пытанні наўрад ці я змагу адказаць. Я сам не ведаю, шчыра прызнаюся. Вось, я проста лічу, што электаральныя кампаніі – гэта шанец для грамадства прадэманстрироваць сваю сілу і сваю волю, і ад гэтай сілы і волі
ад маштабу грамадскага ўплыву будзе залежаць усё тое, пра што вы кажаце, і пра рэпрэсіі, і пра палітзняволеных, і пра, магчыма, новую палітычную сістэму. Я думаю, што вось все ж такі гэтая ракіроўка, якую Лукашенко прыдумляе, яна дае пэўны шанс усім палітычным сілам, як бы, ну, магчымасць пачаць гуляць. Але гуляць у што? Гуляць у тое, каб ісці в палітыку, не маючы рэальных шансаў на нешта ўплываць? Каб паспрабаваць выкарыстаць гэты шанс і перацягнуць сітуацыю ў той бок, якую чакае беларускае грамадства. То бок мы бачым, што па пачатку гэтай палітычнай вясны, што пратэстуючае грамадства пакуль не ў стане навязаць свой парадак дня. І таму трэба выкарыстаць тыя магчымасці, якія спрабуе ладзіць улада, дзеля таго, каб паспрабаваць выкарыстаць, як гэта было выкарыстана мінулым годам падчас прэзідэнцкай кампаніі. Тады ж таксама старая апазіцыя, традыцыйная апазіцыя меркавала, што гэтыя выбары трэба байкатаваць. Памятаеце, гэта, так сказаць, гісторыя з праймерызам, з якога нічога не атрымалася, і ў выніку пачалі казаць, што ўсё будзем байкатаваць. Ну, а вось што атрымалася на самай справе. Таму я думаю, што выкарыстанне максімальнае электаральнай кампаніі на сваю карысць, вось стратэгія.